Уладзімір Ліпскі, «Бацька», пісьмо пятае. Помню, бацька, як ты распісваўся ў маім школьным дзённіку. Здаецца, сам Якуб Колас падгледзеў гэты рытуал і апісаў у «Новай зямлі». І дзядзька пальцы разгібае, бярэ он ручку і мачае, ды граблі пальцы, як чужыя, ці як калючкі дзервяныя, пяро трымаюць бокам, крыва і водзяць ручку баязліва. І покі дзядзька распісаўся, на лбе буйны пот паказаўся. У памяці ўсплывае вось такі ж лютаўскі дзень, як і сёння ў Мінску. Над заснежаным покрывам зямлі вандруюць замурзаныя воблакі. Немаведама, што нагоняць яны: шалёнага ветру, мокрага снегу ці дробнага дажджу. Але пад гэтым загадкавым нябесным покрывам віравала жыццё ў Шоўкавічах. Мужчыны вазілі на карах гной. Бабы, як куры, грэбаліся хто ў хатах, хто ў хлявах. А мы, дзятва, шукалі веды ў вузнашскай школе. Вечарам усе дома, гарыць газоўка, павячэралі. Маці прыгрэбла са стала, памыла посуд, прыладкавалася ля печы скубці курынае пер'е. Я рашаю задачкі, а ты, бацька, устрыкнуў на нос акуляры, вяровачкі пяцелькі нацягнуў на вушы і разгарнуў сваю любімую газету «Звязда». Ведаю, чытаеш толькі загалоўкі, па іх мяркуеш, што робіцца ў Беларусі, у свеце. Пасля складзеш «Звязду» ў кніжачку, адарвеш ад яе латку і пачнеш скручваць цыгарку самаробкі махоркі. Пыхнеш пару разоў і скажаш мне: «А ну, паказвай дзённік». Кладу перад табой дзённік і пільную за кожным тваім рухам. Здрыгануліся вусы, узняліся ўгару бровы, чую твой голас: «О, не дарма ясі хлеб! Матка, чуеш, башкавіты наш хлопец пяцёркі прынёс». «Можа, хоць ён не будзе валам хвасты накручваць», адгукаецца ад печы мама. А ты, бацька, ставіш свой подпіс у дзённіку, як бы зацвярджаеш адзнакі настаўнікаў. І я адчуваю сябе на сёмым небе. Ты ўхваліў, ацаніў маю вучобу. Божа, а было ж некалькі разоў, калі атрымліваў ад цябе пякучага рэменя. Вельмі ж горача прыставаў ён да таго месца, адкуль ногі растуць. І ўсё з-за двоек па рускай мове і літаратуры. То ў дыктанце напішу усе словы па-шоўкаўску, то не дачытаю кнігу, не смагу пераказаць яе змест. «Дык што, кніжачку цяжка пачытаць?» — чвуе ты дакор, бацька. І ад сораму аж цяпер пачынаюць бегаць мурашкі па спіне. Я разумею цябе. Ты цалюткі дзень вазіў гной з калгаснага кароўніка на поле ў Лазовіцу. Сем вазоў сам нагружаў, сам разгружаў, складваў у бурт. Сем рэйсаў па снезе, пад лянотную хаду валоў. А я, седзячы ў цяпле, накормлены і напоены, не выканаў заданне школьнага настаўніка. Правільна, бацька, што выбіў у зародку ляноту. «Без навукі, — паўтараў ты, — і лапця не спляцеш, а шалы да дабра не давядуць». І чаго ты паўзеш за парог, на дварышча, на вуліцу? І чаго ты лезеш на плот за пеўнямі, за вераб'ямі? І чаго ты цягнешся да агню, да сонца? І чаго ты бяжыш за рэхам песні? Крычаць, бурчаць, галёкаюць старыя на малога, забыўшыся, што ўсе самыя цікавыя адкрыцці за межамі забаронены.